насамрэч, у нашых вачах гэты альбом сапраўды апошні, і зараз ёсць вось гэты матэрыял, які мусіць быць выдадзены, таму што ён запісаны ўсім складам гурта, актуальным, але новыя песні, якія зараз нараджаюцца, яны ўжо не могуць быць нават падпісаныя НРМ, на мой погляд, таму што это больш не НРМ. Прэзентацыя альбома «Апошні», ці, магчыма, ён будзе называцца яшчэ па-іншаму, адбудзецца 7 лістапада ў Варшаве. І да гэтай даты мы прыстасоўваем яшчэ некалькі датаў. Магчыма, 6 мы сыграем тут у Вільні, а магчыма, будзе яшчэ колькі канцэртаў. Ад вас залежыць. Может, вы знаете такую группу НРМ белорусскую, которая «Три черепахи» поет? Ну, вроде бы нечто чула. Ага, слухаю вас. Вот, так хотим концерт ее вот провести у нас тут. А где последний раз выступала эта группа? У Варшаве выступали они. Угу. Вот. Что там за программа? Ну, там всякие патриотические песни, там про родину, про любовь, про президента вроде как нету, но это Анна Силук пишет. Я что-то давно не слышала эту группу. А она вот давно не выступала в Беларуси. Вот хочет из Польши приехать и показать класс. Ну, добре, пропрацуем данное питание, тогда с вами свяжемся. Нет, не знаю. А «Три черепахи» слышали? Вот она поет, эта группа. Ну, что-то когда-то давно. Вот, так вот «Три черепахи», она очень известная на самом деле группа. Правда, давно не выступала в Беларуси. И теперь хочет обновить выступление. Так может, вы бы могли бы... Гастрольное удостоверение есть у них, репертуар согласованный, пишется заявление с репертуаром, рассматривается, дается разрешение. Группа НРМ будет знать. Пускай делают заявку, я вам еще раз говорю. Облисполком и Минский горосполком. Управление культуры. А вы в курсе, что есть такая группа? Я не в курсе, и мне... Так вы ж по культурной деятельности человек. Ну, я не обязана знать все группы. Это легендарная группа НРМ. Ну, отлично. Пускай легендарная группа выходит на связь с облсполкомом или Минским горосполкомом. Ты меня попросил тэлефанаваць чыноўнікам беларускім, каб зацікавіць іх у прэзентацыі гэтага альбома. І мне было складана гэта зрабіць, таму што чыноўнікі чулі штосьці пра НРМ толькі па «Трох чарапахах». Я сам быў здзіўлены, што НРМ яшчэ дзейнічае неяк. Раскажы, чаму так атрымалася, што вы разышліся з Левоном Вольскім? На самым піку папулярнасці НРМ, пасля некалькіх паспяховых канцэртаў, Лявон, на той момант бясспрэчны лідар НРМу, знік з тэлефонаў, з радараў, з любых камунікацыяў. І адмяняліся ўжо запланаваныя канцэрты, слеталі гастролі. Іх не было шмат, але яны былі планы, і мы ведалі, што калі пачаць па гэтым плане дзейнічаць, то з'явяцца яшчэ канцэрты. Яшчэ раз падкрэслю, мы былі на піку нашай папулярнасці. 2008-2009, вось такое нешта. Я не памятаю дакладна, я не фіксаваў у галаве. Гэта складаны момант у маім жыцці, таму што мы нечакана з супергурта ператварыліся в беспрацоўных нейкіх, нікому не патрэбных музыкаў. А сігналы пра тое, што Лявон чымсьці незадаволены, ён пасылаў такія невербальныя. Ён весь час быў незадаволены нечым. І все это прагаворываў. Звычайна ён так: нам, напэўна, трэба зрабіць паўзу. Нам, напэўна, трэба нешта памяняць. Але гэта было ўсё. Ён ніколі не прагаворваў, што трэба памяняць. Навошта гэтая паўза, калі, напрыклад, запланаваныя канцэрты, і гэтыя канцэрты, не банальныя канцэрты, это былі ўсё ж такі тады вельмі грашовыя канцэрты. Тады мы все сталі нечакана, не скажу, што заможнымі, але ўсё ж такі мы
выбраліся нейкі момант уже з таго ж з галечы з нейкай. Мы пачалі ад канцэртаў зарабляць нейкія сродкі. Папулярнасць была такая, ну, вялізная папулярнасць. Ва ўсіх навуснах былі песні, альбомы разыходзіліся. Ну, карацей, магчыма, это быў самы паспяховы беларускамоўны гурт в гісторыі наогул краіны на гэты момант. Вось. І пасярод гэта, вот просто пасярод этого нечакана чалавек знікае, а на яго, разумееш, на яго все завязано, ментально все завязано. Кожны человек думает, что это Лявон написал все эти песни, все это сыграл один, и все это презентовал свету. Я скажу, что это не так. Скажу, не зусім так. Все ж таки нас было 4, і без кожнага з 4 гэта вот не працавала, зусім не працавала. І вы зараз можете ўбачыць, што атрымліваецца без НРМ, атрымліваецца нейкая блеклая такая кар'ерка нейкая. Вот нешта атрымліваецца блізка не падобнае на тое, блізка не падобнае на тое. Таму зразумела, што было нейкае увесь час неразуменне, што адбываецца, спробы звязацца, ажыццяўляў гэтыя спробы Алесіс. Яны з Лявонам на той момант сябравалі 30 год. Это было 30 год бесперерыўнага сяброўства. І вось Алесіс не мог паразмаўляць са сваім сябрам і даведацца, што адбываецца. І, прызнаюся шчыра, прайшло ўжо 18-19 год. З таго часу мы ніводна разу з Лявонам не паразмаўлялі, ніводна разу. Калі памерла Аня, калі хто не ведае, Аня – это ягоная жонка. Это вельмі істотны чалавек у жыцці Лявона і ў жыцці гурта. Гэта был момант пералома, змены, і Аня тады прыйшла разам з Лявоном. Як новы такі подых. Вось яна займалася некаторы час менеджментам. І калі памерла Аня, мой інстынктыўны рух быў патэлефанаваць Лявону просто. І мне падалося, што я мушу яго неяк падтрымаць, нягледзячы на тое, што на гэты момант было 2 ці 3 гады ўжо разрыва і разрыва камунікацыі. Ён зняў трубу, прыняў мае спачуванні, але гэта было, ну, настолькі фармальна, і гэта ні да чаго не прывяло. І другая камунікацыя, якая адбылася, яе вы все бачылі, яна публічная. Это калі был 20-й год, калі был нейкая такая разгубленасць нейкая, і тады ад Лявона поступила ініцыятыва сабрацца. Мы сабраліся на студыі у Пашы Сінілы і сыгралі песню «Тры чарапахі». Без падрыхтоўкі, у Юрася нават не было бас-гітары, мы нейкую 5-струнны бас нейкі взялі, сыгралі, як атрымалася, снялі просто на камеры. І вось гэта была другая камунікацыя. З тых часоў я некалькі разоў сустракаўся з Лявонам вачыма, вось так, просто. І апошнім часам, дзякуй Лявоне, ён пачаў рабіць вось такі рух, што ён мяне заўважыў. Гэта, хаця б, ну, не выглядае больш так глупа, што раней ён мяне не заўважаў. Зараз ён мяне заўважае. Але гэта адзіная камунікацыя за гэты 18 год. І таму любое маё тлумачэнне, у мяне, натуральна, ёсць версіі. Зразумееце, але это все версіі. Што там у Лявона в галаве? Чаму это адбылося? Я ведаю, што людзі не падарункі адзін аднаму, што мы все складаныя, амбітныя людзі, музыкі. Але разрыв мог адбыцца ў любую секунду гэтых нашае жыцця. Я лічу, што НРМ – это вяршыня таго, што у нас ва ўсіх атрымалася зрабіць. І гэта звязана не з дасягненнямі аднаго кагосьці з нас, а я ўпэўнены, што гэта проста збег акалічнасцяў, боскае нейкае святло пралілася праз нас, мы сталі медыумамі гэтага святла. Менавіта мы 4. Вось. І як высвятляецца паасобку, яно не працуе. Яно працавала менавіта вось так. І
Я лічу, што гэта была памылка Лявона, разрыв этой камунікацыі. Гэта памылка, якую выправіць ужо немагчыма, таму што ўжо вырасла пакаленне без НРМу. І калі нават зараз сабрацца і пачаць граць разам канцэрты, тыя, хто любіў НРМ, успрымуць гэта з нейкай надзеяй і прыемнасцю. Але новая моладзь, якая магла б увесь гэты час дарастаць на гэтых песнях, яна будзе ўспрымаць это як нейкае старпёрскае нешта са старога, яно больш не будзе. У яго быў перапынак, і гэты перапынак занадта даўгі. Таму я лічу гэта вельмі моцнай памылкай. У наша руха замест яшчэ аднаго сцяга, бо НРМ быў сапраўды сцягам такім. Ён быў значна большы за нас, за ўсіх, значна большы за музыкаў. Гэта быў сімвал, гэта быў сцяг. І зараз гэтага сцяга ў нас няма, на жаль.